Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну і все гэта і не толькі мы будзем абмяркоўваць з нашим гостем, лідар спісу каманда Латушкі і руху за свабоду, кіраўнік народного антыкрызнага ўправлення і намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінета Павел Латушка у нас у гостях. Добрый день, спадар Павел. Добрый день, Зміцер, вітаю всіх радыо і відэослухачоў. Ну і ад самага пачатку, бо я перакананы, што зараз мы са спадаром Павлам загаворымся, ну ці ён нас загаворыць, так што не паспеем ці забудземся. Нагадаць усім подписываться на YouTube канал Павла Латушкі, ну і сацыяльныя сеткі як яго, так і народнае антыкрызнага ўправлення і аб'яднанага пераходнага кабінета. Уся актуальная інфармацыя па дзейнасці менавіта там. Ну а каб не пропусціць наши сустрэчы ў студыі Еўрарадыо, не забывайте подписываться на наш YouTube канал, ставьте подобайки, расширывайте и натискайте на звоночек, каб не пропускать усё, что и у нас будет, и что у YouTube канале Павла Латушки. Спадар Павел, давайте шмат тэм вы закинули ввогуле таких тэмаў учорашняй сваёй прэс-канферэнцыі, якія варта абмяркоўваць. Але давайте, можа быць, пачнем з тэмы, якая не ад вас пайшла, але у якую таксама я думаю, што і вы будете завязаны, калі што, ну і ввогуле у вас ёсць меркаванне з гэтай нагоды. Гэта круглы стол, які быў ідэя якога агучана была Денисом Кучинским, якая вот что вы, карацей кажучы, про ўсю эту ідэю думаете? Спадар Зміцер, вы сказали, что загаворымся, не хопіць час. Я чамусь узгадаў, калі працаваў прэс-сакратаром МЗС, было два таких варыянты выхаду з цяжкай сітуацыі, калі ставіць пытанне, на якое ты не хочаш адказваць і не ведаеш, што адказаць. Першае, гэта ніхто не адкажа лепш на гэтае пытанне, чым аўтар гэтага пытання. Наступнае, гэта прапанова, як бы другі варыянт. Наступнае пытанне, калі ласка. Але я все-таки без каментараў, трэці ёсць яшчэ варыянт. Не, без каментараў это зусім. Да, ну, я постараюсь адказаць на ваши пытанне. Так, сапраўды, гэта, я думаю, што важная тэма, і гэта важна, што адбываецца дыскусія на гэты конт. Ну, па-першае, галоўным разработчыкам канцэпцыі круглага стола з'яўляецца Артём Брухан. Ён распрацоўваў гэтую канцэпцыю на працягу года як намеснік прадстаўніка па транзіце ў аб'яднаным пераходным кабінеце. Таму я думаю, што найлепшым варыянтам было бы запрасіць яго ў студыю, дзе бы ён мог раскласці гэтую канцэпцыю і нейкі варыянты, якія там існуюць. Чакайце, атрымліваецца, Кучинскі гэтую ідэю Артёма Брухана, як это мягка сказаць, пазаімстваваў? Ну, давайте так, у палітыцы не тое, што такое здараецца, але ўсё ж таки гэта абмяркоўвалася і шырэйшым колам, гэта абмяркоўвалася і на паседжаннях кабінета. Кучинскі, зразумела, не з'яўляецца членам аб'яднанага пераходнага кабінета, але ён таксама прысутнічаў на перамовах, якія мелі месца быць у Брюсселі некаторы час таму назад, і падчас якіх мы таксама коротка распавядалі пра гэтую гісторыю, пра гэтую сітуацыю. Так што камунікацыя тут ідзе паміж інстытутамі. Вы ведаеце, у нас жа ёсць агульнае падпіснае пагадненне паміж офісам Ціханаўскай, аб'яднаным пераходным кабінетам, карацыйнай рады. Так у рамках камунікацыі ён меў гэтую інфармацыю. Ну, просто так сталася, што ён першы выйшаў у паблік. Але аўтарства і галоўная распрацоўка, я думаю, што гэта пацвердзіць і сам Денис, і Светлана Ціханаўская, гэта Артём Брухан. Але тут пытанне не ў аўтарстве, але важна, належна аддаць Артёму. Што я хочу сказаць? Значыцца, тэма круглага стола, мы ведаем, мае гістарычны падтэкст, яна звязана з Польшчай. І мы праводзілі даволі значную экспертызу, мы сустракаліся з прадстаўнікамі польскага бока і атрымлівалі іх рэкамендацыі, гістарычны досвед, як гэта можна было бы правесці. І вось сёння галоўная дыскусія. Ці час на круглы стол, ці час ставіць гэтае пытанне, ці будзе, ці павінен быць, ці не павінен быць Лукашенко пры гэтым столе. Мы з вами бачым, што на сённяшні дзень Лукашенко уцягнуў Беларусь у пастку вайны. І мы фактычна знаходзімся ў гэтай пастцы. Як выйсці з гэтай сітуацыі, як пазбегнуць чарговага этапу, аб чым, я перакананы, сёння размаўляюць у валаамі Пуцін і Лукашенко, чарговага этапу уцягнення Беларусі ў вайну ў цэнтры Еўропы. Магчымым рашэннем, адным з варыянтаў рашэнняў з'яўляецца круглы стол. Але мы павінны разумець, што мяч знаходзіцца на яго баку, бо тут трэба адказаць на пытанне, ці з'яўляецца Лукашенко самастойным палітыкам, ці з'яўляецца ён марыянеткай Крымля.
І мы канстатуем на сённяшні дзень, што Лукашенко не самастойны палітык, ён марыянетка Крамля, ён не дбае пра нацыянальныя дзяржаўныя інтарэсы Беларусі. Гэта факт. Я думаю, што большасць з гэтым пагадзіцца, бо калі пра што ён дбае толькі пра сваё месца, на якім ён садзіць. Бо калі было б інакш, ну, па-першае, ён ніколі бы не ўцягнуў Беларус у вайну на першым этапе 2022 годзе. Ён не рыхтаваўся бы да чарговай фазы вайны і мілітарызацыяй не займаўся беларускае грамадства, беларускай эканомікі, увогуле ўсёй нашай краіны Беларусь. Ён, магчыма, нават бы сышоў бы з пасады, калі б ён кіраваўся нацыянальнымі інтарэсамі Беларусь. Таму на сённяшні дзень не рабіў гэты міграцыйны крызіс на мяжы, бо ён робіць усё, што не адпавядае нацыянальным інтарэсам Беларусі. Гэта робіцца ўсё хутчэй у большасці, у абсалютнай большасці, у кваліфікаванай, калі хочаце, большасці, у інтарэсах Расійскай Федэрацыі. Таму ён не самастойны палітык. Калі ён не распачне дзеянняў, якія будуць, калі ён не распачне дзеянняў, якія будуць фактычна сведчаннем адмовы ад гэтай палітыкі прарасійскай, ён скажа: я не хачу удзельнічаць у вайне, я не буду падтрымліваць узбраеннямі Расійскую Федэрацыю, я спыняю міграцыйны крызіс на мяжы, а не толькі, як ён учора сказаў, я хачу добрых адносінаў, там, як ён сказаў, нам патрэбны і прагматычныя адносіны з Еўрапейскім Саюзам і Злучанымі Штатамі Амерыкі. Калі ён пачне гэта дзеяннямі рабіць, ну тады можа ён штосьці пацвердзіць. Але на сённяшні дзень мы ведаем, што ён гэтага не робіць. Значыць, мы павінны пазбавіцца ілюзій адносна яго суб'ектнасці. Ён не гарант нашай незалежнасці, ён не гарант міру, ён не гарант беларускай дзяржаўнасці. І значыць, круглы стол з яго удзелам немагчымы. Просто немагчымы. Тут не пытанне, калі хтосьці, ну, як это размаўляць, калі Лукашэнкі няма. Ну, без сэнсу, бо ў яго інструменты, там, ён ўсё ж такі кіруе функцыянальна Беларусі. Ён просто немагчымы, бо ён не суб'ект. Яму Пуцін забароніць гэта рабіць. Калі не, Александр Егорыч, дакажыце іншае, дакажыце адваротнае. Ну, вы же не дакажыце. Але уявім сабе сітуацыю. О, дарэчы, у нас тут практычна круглы стол. Зміце. Ну, амаль што, да. Вось круглы стол. За гэтым круглым столом я, ну, конечно, могу представить, да, Светлана Тихановская, аб'яднаны пераходны кабінет, там частка, зразумела, што ўсе ж не влезуць, хаця ў Польшы даволі вялікі быў, да, круглы стол. Коордынацыйная рада, можа, Зянон Станіславович Пазняк, іншыя лідары дэмакратычнага руху, якія яшчэ з 90-х вядуць барацьбу за новую Беларусь. Ну, хто пагадзіцца, хто дасць згоду, хто будзе гатовы, гэта я не кажу, што яны павінны ці не павінны быць. Гэта залежыць ад іх жадання. Гэта ўжо пытанне хутчэй да ўсіх. І сціснуўшы зубы, напрыклад, я, сціснуўшы зубы, кажу, ну добра, я разумею, што ён злачынец, ён здзекваецца над народам беларускім, сціснуўшы зубы, кажу, няхай прыходзіць, садзіцца тут побач з Міцерам і пачынаем гэты круглы стол. Ну, як, дарэчы, напрыклад, украінцы выказалі сваю гатоўнасць сесці за стол з Пуцінам. Зеленскі гэта сказаў. Уявім табе гэтую сітуацыю. Але мой адказ будзе наступны. Я не веру, ён ніколі не прыйдзе. Ён не прыйдзе за гэты стол. Таму няма аб чым дыскутаваць. Будзе ці не будзе. Таму круглы стол гэта хутчэй пасыл на сітуацыю пост-Лукашенка. Пост-Лукашенка тайм. Калі яго ўжо няма, і мы сёння, даючы такі пасыл, мы фактычна даем пасыл элітам. Хлопцы, дзяўчаты, да? Міністры, міністркі і іншыя кіраўнікі. Вы ж разумееце, што вы хочаце, каб Беларусь была дзяржавай, незалежнай дзяржавай. І я перакананы, што большасць з іх хоча, каб была свабода ў Беларусі. Бо я шмат каго з іх ведаю, на ўчарашняй нарадзе з амбасадарамі. Калі вы гэтага хочаце, ну так нам няма выхаду, як сесці за гэты круглы стол і пачаць нацыянальны дыялог. Але ўжо без Лукашэнкі. Але я тут раблю сноску. Геапалітычная сітуацыя развіваецца. І мы бачым, як она дынамічна развіваецца. Ну, таму што Трамп вельмі праактыўны палітык. Ён спрабуе змяняць ціск на Расію. Мы бачым, у якім цяжкім стане знаходіцца Лукашенко. Мы бачым, што адбываецца з эканомікай. Прабачце, што, можа, я буду доўга казаць, я хацеў бы вось гэтай лічбы таксама слухачам і гледачам прывесці. На пачатку, на канец мінулага года ВВП 4%, за паўгоддзя 2,1% ВВП. Нібы добры ўзрост, вось ВВП 2,1%. Але калі мы паглядзім прамысловасць за 6%, гэта 0,3% роста. Сельская гаспадарка мінус 2,7%.
упала. Калі мы паглядзім па прамысловасць за май мінус 1% ВВП, за чэрвень гэта уже мінус 3,2%. Сельская гаспадарка за чэрвень мінус 8%. Віцебская область мінус 2,8%. Гомельская область 3,1 мінус. Чаму? Там знаходзяцца галоўныя нафтапрацоўчыя прадпрыемствы Новаполацкая і Мозырская. У Лукашэнкі цяжкая сітуацыя. Я не кажу, што заўтра будзе катастрофа. А тут і геапалітычная сітуацыя мяняецца. Ціск на Расію. Трамп абяцае санкцыі. І вось хто яго ведае, а можа гэта ідэя ў нейкі момант і будзе скарыстаная. Бо мы палітыкі, мы павінны прапаноўваць нейкія варыянты дзеянняў, а не проста сядзець і чакаць, да? І чакаць. Мы павінны даваць пасылы тым, хто вакол Лукашэнкі. Можа, не самому яму. Мы павінны даваць тым, хто каму ўсё ж такі важнае захаванне дзяржавы. Ну, да гэтых людзей это на перыяд пост-лукашэнкаўскі. Але, спадар Павел, я вот слухаю... Геапалітычна, яно можа прыдасца праз тыдзень, праз 2, праз 3. Мы не ведаем. Зараз ідзе вельмі... Нават сустракаючы сёння раніцай з амбасадарам Канады, яна сказала, што я бачу зусім іншы свет. Я бачу, я нават не веру, які свет зараз сабой, што сабой прадстаўляе. І гэта ўсё настолькі дынамічна мяняецца. Мы нават не паспяваем за інфармацыяй, якая трапляе ў нашы рукі. А колькі мы не ведаем, мы прызнаючыся, сядзелі, дарэчы, таксама за круглым сталом, і канадцы вельмі цікавіліся гэтай тэмы. Мы не ведаем шмат таго, што адбываецца. Але мы павінны дыктаваць свой парадак дня. Мы павінны штосьці прапаноўваць. Нармальна, прапанова круглы стол. Гэта пасыл усім элітам вакол Лукашэнка. Як ён дбае пра дзяржаву. Ён не дбае пра незалежнасць. Ён дбае толькі пра сваё крэсла. Яго цікавяць толькі яго скрадзеныя мільярды і ўлада. Ён хоча захаваць гэтую ўладу для лукашызма. Лукашызма, якую будзе падтрымліваць яго сям'я. Вось яго інтарэс. Калі ён выступае за незалежную Беларусь, калі сапраўды некаторыя палітыкі кажуць, ну не, у нас супадаюць інтарэсы. У чым нашы інтарэсы супадаюць? Лукашенко за незалежную Беларусь. Ён робіць усё сваімі дзеяннямі, каб Беларусь страціла сваю незалежнасць. Ён расказвае учора байкі ўсім дыпламатам, што мы ж за незалежнасць, а МЗС стаіць наперадзе незалежнасці. Ты на сябе паглядзі ў люстэрка, што ты зрабіў за апошнія гады з беларускай незалежнасцю. Ты паставіў сабе вышэй беларускай дзяржавы незалежнасці, самага галоўнага, самакаштоўнага, што ёсць, пункту гледжання грамадства і кожнай канкрэтнай асобы, каму важна дзяржаўнасць. Ён выбірае не Беларусь, ён выбірае Пуціна. Ён не выбірае дыялог, ён выбірае Пуціна. Мяч на яго баку. Няхай он пачуе нашу пазіцыю. А як он адрэагуе? Ну, слухайце, адрэагуе, не адрэагуе. Ну што ж, а пазіцыя наша ёсць. Яна дакладная, ясная. Яна датычна не толькі яго, яна датычна яго эліт, якія побач з ім. Чуйце вы. Хлопцы і дзяўчаты, якія сядзяць за гэтым сталом, у гэтым палацы. Я на гэтых нарадах быў з 2020 года. У вас жа свой розум ёсць. Вы разумееце, якую ён безглуздзіцу вам расказвае. Амбасадары не павінны займацца палітыкай, адзінае, што яны павінны займацца гэтай эканомікай. Браво! Калі ў цябе палітыка прывяла да санкцый, да поўнай ізаляцыі, да поўнай страты іміджу, як ім прадаць гэтую эканоміку, як ім прадаць беларускія тавары? Смеху варта. Кожны з вас гэта ж разумее. Калі эканоміка не развіваецца, калі гэты пірог, які вось стаіць на стале, вось гэты пірог круглы, да? І кожны амбасадар разумее, што яму трэба выканаць заданне. Яму давялі рост, напрыклад, 16% па экспарту па яго краіне. Па кожнай краіне даводзіць задань. Уявіце сабе, амбасадар з гэта адказвае за ўсе міністэрствы, за ўсе вобласці, да раёнаў, да прадпрыемстваў. І ён ламае голову. Як выканаць гэта? Ага, трэба ўхапіць калій. Куды ён калій зараз ухопіць у Еўрапейскі Саюз? Не атрымаць? Окей. Трэба тэхніку нейкую прадаць. Якую тэхніку ён прадаць такой якасцю у еўрапейскі краін? Пірог адзін, але кожны стараецца свой ломаць як больш забраць, бо няма пашырэння эканамічнай вытворчасці, не з'яўляюцца новыя тавары. Яны не з'явяцца, бо санкцыі, бо няма інвестыцый. Не прыходзяць заходнія банкі, не крэдытуюць беларускія банкі, якія крэдытуюць нейкія праекты. Гэтага няма, гэта не будзе развівацца. Гэта ўсё баўбатня Лукашенка. Ты ўсё, кожны з іх, хто сядзіць, гэта разумее. Ну, цікава, што ён сказаў пагрозу, не, вы ж толькі здрадце, будзе адказваць. Я хочу спытацца, а што з Денисом Сидоренко здарылася? Мы забыліся? Чаму мы забываем ахвяры рэжыму? Чаму мы так вось спакойна Тарайкоўскага забылі, Бандарэнка і гэтак далей? Усе кажуць, ой, давайте дамаўляцца з Лукашэнкам.
Сур'ёзна, а што з гэтымі людзьмі рабіць, з іх сем'ямі, з гэтымі жудаснымі ахвярамі, якія былі? Так вось кожны дыпламат, я перакананы, 90% з іх не пройдзе дэтэктар лжы. Не пройдзе. Бо яны маюць свой розум. У большасці сваёй маюць розум. Я веру ў гэта. Спадар Павел, да тэмы дамаўляцца з Лукашэнкам, просто акурат такі пытанне ад нашага гледача, датычнае папярэдняга візіта. Вот быў Владимир Жыгар, прадстаўнік Белпола у нас в эфіры, і сярод іншага мы закранули тэму санкцый і вот гэтага змену стратэгіі дачыненні да Лукашэнкі дзеля вызвалення палітвязняў. І у нас не адзін раз былі людзі в эфіры, палітыкі, дзеячы грамадскія, якія кажуць і выступаюць з пазіцыі такой, што з Лукашэнкам трэба дамаўляцца, трэба, можа быць, пэўныя санкцыі ці, ну, не здымаць, ну, замаражваць, ўсё дзеля вызвалення палітвязняў. Ну, вот такія агульныя стратэгіі. Так вось, Жыгар сказаў, што гэта яны у вас у эфіры. Вот кажуць так, неяк так акругла пра нейкія так санкцыі, якія трэба замаражваць дзеля вызвалення палітвязняў, а ў кулуарах, калі яны сустракаюцца з заходнімі палітыкамі, то яны даводзяць тэзу, што трэба здымаць усе санкцыі, трэба увогуле дамаўляцца і прабачаць Лукашэнку. Вот Максім з гэтай нагоды і акурат такі і пытаецца. Тут перад вами Жыгар фактычна абвінаваціў Краўцова і Кавалеўскага ў тым, што тыя кулуарна просяць Захад зняць санкцыі з Лукашэнкі. Што вы пра гэта ведаеце, як можете пракаментаваць? Я могу просто расказаць гісторыю, якую распавядаў, але уже няхай прабачыць мне Краўцоў. Гэта факт. 2021 год, сустрэча ў пасольстве США тут у Варшаве, спецпрадстаўніца Джулія Фішер сядзіць, і мы распавядаем стратэгію. І пачынаючы з 2020 года Краўцоў, ну, гэта яго пазіцыя. Я з павагай да яго пазіцыі. Это яго пазіцыя. А у нас зусім іншая пазіцыя. Ён казаў, не трэба санкцый, не трэба ціснуць, трэба размаўляць. І яны заўсёды выходзілі з пазіцыі. Дарэчы, і Кавалькова, якую ўжо все забыліся, да, зыходзіла з гэтага. Не трэба ўводзіць санкцыі на рэжым Лукашэнкі. І таму мы своечасова, у тым ліку таму, я не перавышаю іх уплыў, праўда, ці наш уплыў не перабольшую. Мы не змаглі увесці моцныя, сістэмныя, маштабныя санкцыі у адносінах да рэжыму Лукашэнкі. Тады, калі яшчэ людзі былі на вуліцах. Разумееце, калі трэба было рэагаваць, бо мы сутыкаліся з контрпазіцыяй унутры дэмакратычных сілаў, якія казалі, гэтага нельга рабіць. Разумееце, санкцыі яны жа ўздзейнічаюць толькі тады, калі яны ўводзяцца своечасова, маштабна, збіваюць з ног, сінхронна і згарманізавана. Сінхронна значыць усе краіны, максімальная колькасць Еўрапейскі Саюз, США, Канада, Великабрытанія, і згарманізавана, калі не ствараецца дзірак у гэтых санкцый, да, калі вот, напрыклад, па сітуацыі з вайной. Гэта так было. Но што яны зараз даводзяць, я не выключаў бы такую гісторыю. Я чую, бо я таксама размаўляю з заходнімі дыпламатамі вельмі часта, што ў іх даволі такая, ну, прыгерманшчына, да, пазіцыя. Давайте Лукашэнку зноў падтрымаем. Толькі адзіны, хто можа захаваць незалежнасць і дзяржаўнасць Беларусі, гэта Лукашэнка. Гэта макееўская стратэгія, прыдуманая ім у 2014-15 годах, і ўсе амбасадары даводзілі гэтую стратэгію заходнім партнёрам. Прылеталі ў сталіцы. Тады сам Макей прилетала Алена Купчына, намеснік міністра замежных спраў, якая курыравала Еўрапейскі Саюз, і ўсім казала, нават крычащым голасам: толькі Лукашенко спасе Беларусь, уратуе Беларусь. Толькі Лукашенко, зразумееце, гэта была галоўная ідэя. І вось зараз прэгерман выходзіць зноў, яны камунікуюць, я практычна перакананы, з гэтымі людзьмі, бо я нават чую ад заходніх дыпламатаў, што з мінскім гэтым дыялогам там пачынаецца нейкая камунікацыя. І яны зноў даводзяць гэты тэзіс: толькі Лукашенко, толькі беларускі народ. Лукашенко паставіў пад пагрозу нашу незалежнасць. І Лукашенко робіць сёння ўсё, каб Беларусь не была незалежнай краінай. Калі б яшчэ раз ён дбаў, ён бы не рыхтаваўся да вайны, ён бы не быў саюзнікам расійскай федэрацыі, ён бы спыніў міграцыйны крызіс. Што ён учора кажа пра міграцыйны крызіс? Да? Я спыняў до 2020 года, а пазней хочаце, ешце іх самі. Не наелись там, што-то он такое учора кажа на гэтай нарадзе. Ну все ж мы ведаем, што гэта штучна створаны крызіс. Все ведаюць статыстыку Дзяржаўнага пагранічнага камітэта Рэспублікі Беларусь, колькі было нелегальных мігрантаў на мяжы. Іх было некалькі асобаў на працягу года, ну 10, 15, 20, окей, пра якія
якія он кажа лагеры, якія ён будаваў для мігрантаў на тэрыторыі Беларусі і масава іх там утрымліваў. Вы штосьці як журналіст чулі пра гэта у 18-м, у 17-м годах? Не, ну хлусня. Вось он расказвае хлусню. Ну можа тыя, хто сёння мае 18 гадоў, гэта паверыць. Мы-то з вами гэта не паверым. Я як пасол не паверу, вы як журналіст не паверыце. Так што вось гэта хлусня. І вось сёння гэтая стратэгія. Давайте падтрымаем Лукашенка. Ён говорит, Лукашенка трэба ціснуць, яго трэба прымушаць і рэагаваць на змены геапалітычнай сітуацыі. Давайте вось да тэмы вайны. Вы таксама вельмі шмат і у сябе ў YouTube-канале і учора на прэс-канферэнцыі казалі на гэтую тэму. Сапраўды так все сур'ёзна? То есть вот як вы і может быть это загаловак такі, як это мы любім так для прыцягнення ўвагі, што рыхтуе Беларусь да ўцягвання ў вайну. Ці сапраўды яно так і выглядае ўсё? Клікбейт, да, як часто. На жаль, шмат хто карыстаецца з гэтымі падыходамі, ну конечно, каб як бы запрасіць аўдыторыю глядзець гэта ўсё. Я хацеў бы скончыць яшчэ, чаму Лукашенко вось сёння ваюе з альтэрнатывай, да? Якім чынам ён мог бы перайсці да дыялогу з Еўрапейскім Саюзам, з Злучаным Штатам Амерыкі? Яму вельмі важна зараз, магчыма, важна атрымаць гэты вектор камунікацыі, але перашкода з'яўляецца дэмакратычныя інстытуты і дэмакратычныя сілы. Таму ён зараз і спрабуе знішчыць гэтую альтэрнатыву. І тое, што мы назіраем з вами апошнія месяцы, і тое, што будзем назіраць у бліжэйшы час, памяці на Еўрарады я даваў гэтую папярэджанне, што будзе адбывацца. Мы бачым на відавоку, як гэта пачало развівацца. Таму мы яму косць у горле, і мы гэта ведаем таксама ад камунікацыі з нашымі заходнімі партнёрамі. На тое, што адбылося ў розных сферах. Мы прааналізавалі 6 накірункаў. Трансфармацыя, перадусім, палітыка-правовой сістэмы. Ну, Лукашенко змяніў канстытуцыю. Мы памятаем, у 2022 годзе Беларусь перастала быць нейтральнай дзяржавай і перастала быць без'ядзернай дзяржавай. Да? Пазней ён пачаў змяняць ужо ваенную дактрыну, канцэпцыю нацыянальнай бяспекі, і ў гэтых двух дакументах яны прапісалі жудасныя рэчы. Ну, па-першае, яны прапісалі магчымасць накіравання беларускай арміі па замежы Беларусі, чаго раней не было, магчымасць нанясення папераджальных ударах па тэрыторыях іншых краін. Ну, гэта як была справакавана маштабная агрэсія Расіі супраць Украіны. Яны ж абгрунтоўвалі адным з момантаў, што нам пагражалі, таму мы вымушаны былі зрабіць гэты першы удар. Вось зараз гэта ўсё прапісана ў прававых дакументах Лукашэнкі. Цікава, што Лукашенко перадаў гэтыя все паўнамоцтвы ўсебеларускаму народнаму сходу, так званаму. І ён не праводзіць, як мы бачым, як абяцаў гэты ўсебеларускі народны сход. Я ўпэўнены ў тым, што ён чакае з правядзеннем усебеларускага народнага схода вынікаў дамоўленасцяў з Пуцінам. Калі Пуцін будзе, а Пуцін будзе ціснуць, конечно, Лукашенко не хоча сам уходзіць у вайну, але он рыхтуецца па заданню Пуціна. Ён разумее, што гэта будзе выклік для яго сістэмы. Так вось, калі Пуцін будзе яго ціснуць, прыняць рашэнне аб уступленні Беларусі ў вайну, гэта рашэнне можа прыняць толькі ВНС. І ён адкладвае яго прызначэнне. У яго есть два варыянты. Першы варыянт. Ён можа сказаць Пуцін, ну, слухай, я сам не прымаю, Володя, мне трэба, каб ВНС прыняўшы, уносіць на ВНС і дае ім сігнал, прагаласуйце супраць. І пазней скажа Пуцін, ну, слухай, ну, у меня тут дэлегаты, ж вось народ там іх прадставіў, ну, псеўдадэлегаты, да, і народам не абраныя, супраць выступіў удзел у Беларусі вайны. Альбо ён можа сказаць пазней усяму беларускаму грамадству, слухайце, так это ж ваши прадстаўнікі прагаласавалі, гэта ж не я, это ж ваши прадстаўнікі на ўсебеларускім народным сходзе прагаласавалі за тое, каб Беларусь уступіла ў вайну. Разумееце, вось ён стварыў для сябе такую апцыянальнасць. Другой накірунак, гэта мадэрнізацыю збройных сіл. Кантрактнікаў вырасла колькасць у беларускай арміі ў 1,5 разы. Яны плануюць павялічыць армію до 80 000 чалавек. Мабілізацыйны рэзерв, які яны стварылі, гэта 289 000 человек. Территориальная оборона – это 150 000 человек. Ну так давайте сплюсуем. 300 и 150 – это уже 450 000. Поздней мобилизация ўсёй экономики – это третий накірунак. Яны 32% повысили выдатки на оборону ў гэтым годзе. Былі нават дадзеныя аб тым, што 9% усяго ВВП Беларусі аддаецца на пытанне обороны. Тут у Польшы дыскусія, і яны як бы ну, хваляцца, заслужана хваляцца тым, што больш 5%, Лукашенко больш 9% аддае выдаткаў на абарону. Ну, прабачце, калі чалавек думае пра мір, ну, і, дарэчы, яго выказванні, пачытайце яго выказванні, 2024-2025 год. Мы рыхтуемся да вайны. Нам трэба рыхтавацца да вайны. Ён учора нават кажа дыпламатам, мы
фактычна знаходзімся на ваенным становішчы. Вось як ваеннае палажэнне. Ён пастаянна выкарыстоўвае публічна гэтую тэрміналогію, як бы спрабуе грамадства прызвычаіць да слова «вайна». Бо па што яму пастаянна пра гэта гаварыць? Мы рыхтуемся да вайны. Далей, Белпол, дарэчы, вось які тут прысутнічаў да мяне, яны прадставілі інфармацыю, што больш за 500 000 прадпрыемстваў беларускіх супрацоўнічае з вайсковым... 500, прабачце. Прадпрыемстваў супрацоўнічае з расійскім вайскова-прамысловым комплексам. Вось, калі ласка, прыклад. У мінулым годзе 24 новыя адзінкі ўзбраенняў выпусціў дзяржаўны вайскова-прамысловы камітэт. 4000 новых відаў узбраенняў трапіла ў войска ў мінулым годзе. Ваеннае супрацоўніцтва з Расіяй. Паглядзіце, сумесная групоўка беларуска-расійскія, расійскія базы, якія развіваюцца, расійскія цэнтры навучання беларускіх расійскіх салдатаў на тэрыторыі Беларусі. Пазней дамова аб гарантыях бяспекі, стратэгічных гарантыях бяспекі, якая фактычна дае права аднаму боку, толькі Расійскай Федэрацыі, уводзіць на тэрыторыю Беларусі расійскія войскі пры пагрозе для саюзнай дзяржавы. Лукашенко не можа ўвесці войскі беларускія на тэрыторыю Расіі. Там не прапісана, толькі адзін бок. Інфраструктура. Тут увогуле масты, дарогі, нават масты, калі яны ўзмацняюцца, мы гэта ж у пабліках піша шмат прэса, гэта у тым ліку і ў кантэксце перавозкі і тактычнай ядзернай зброі, бо падпісанае пагадненне фактычна аб магчымасці размяшчэння тактычнай ядзернай зброі ў Беларусі. Мы не ведаем, ці яна ёсць, але інфраструктура створана. Мы ведаем аб тым, што на факультэт тактычнай ядзернай зброі Акадэміі Генштаба Расіі накіроўвалі беларускіх афіцэраў. Яны выязджалі на палігоны, яны ўжэ навучаны, як дастаўляць лагістыку забяспечыць тактычнай ядернай зброі. Лінія Хрэніна, у узмацняльныя раёны, у Брэсцкай, у Гродненскай абласцях, у Гомельскай абласцях. Ну, хтось скажа, узмацняльныя раёны, гэта значыць бараніцца ён плануе. Да не, ён нам дакладна ведае, што бараніцца яму ні ад каго не трэба. Але ён разумее, калі ён нападзе на кагосьці, Расія нападзе, ён будзе падтрыманы, то можа быць удар у адказ. Ён робіць вайсковая адукацыя, ці можа так, адукацыя вайсковая для дзяцей. 30 000 дзяцей у мінулым годзе прайшло праз ваенныя летнікі пры вайсковых адзінках. Беларуская чыгунка перайшла на рэжым сакрэтнасці, да? І я магу тут дабаўляць гэтай інфармацыі. Гэта комплекс дзеянняў у прававой сферы, у прамысловай сферы, у ідэалагічнай, інфармацыйнай сферы, у заканадаўчай сферы, усюды яны правялі мабілізацыя па смс-ах, да? Можна зэкаў, прабачце, тых, хто знаходзіцца ў турмах у войска таксама браць, да, у сітуацыі. Змянілі закон аб ваенным становішчы, змянілі закон аб надзвычайнай сітуацыі. Яны ўсё пералапацілі. Яны поўнасцю гатовы да вайны. На сённяшні дзень ён ніколі не быў гатовы. Зараз пытанне. Спытайце, ці ён пойдзе на вайну? Не пойдзе. Ён не пойдзе сам. Ён можа быць толькі падручным. Ён можа быць толькі хаўруснікам. Ён можа толькі дапамагаць. Але тое, што ён падрыхтаваўся, і грамадства гэта павінна ведаць. Беларускае грамадства важна, каб ведала, што гэты чалавек не гарант міру. Калі ваенныя дроны летаюць над галовам Беларусі, ён нам кажа, што ён гарант міру. Чаго ён гарант? Дарэчы, не можа быць заўчасна, але Белпол намі ўзгаданы. У якія адносіны у НАУ, у вас там ці у нас нормальные рабочие адносіны. Дарэчы, як каардынатар санкцыйнай палітыкі мы праводзілі сустрэчы з усімі, хто займаецца санкцыямі перад паседжаннем кансультатыўнай групы Беларусь-ЕС, перад стратэгічным дыалогам з Злучанымі Штатамі Амерыкі, і, дарэчы, я нават выступаў ад імя ўсіх арганізацый, у тым ліку згадваў Белпол. Так што, як координатор, я даволі добрыя адносіны. То есть такое супрацоўніцтва ёсць. Я не скажу, што там пра актыўнае супрацоўніцтва. У нас ёсць нармальныя адносіны, а яны займаюцца больш пытаннямі расследаванняў і робяць вельмі добрую справу. Яны займаюцца пытаннямі санкцый у кантэксце военно-прамысловага комплекса. Яны шмат у чым робяць. Мы займаемся, калі мы кажам пра санкцыйныя пытанні, гэта персанальныя санкцыі, гэта большасць умоўна нашых заслуг. Да, шмат мы апрацоўваем дакументаў персанальных матэрыялаў і больш займаемся сектаральнымі санкцыямі. А тут ужо розныя могуць быць санкцыі фінансавыя, там і на нейкі сектар эканомікі. Так што кожны
мае свою... Я не пісаў усё, што робіць Білпол, і не пісаў усё, што робіць НАУ. Да? Кожны мае сваю як бы частку, але калі трэба нам скамунікавацца, мы камунікуемся. Я да яшчэ адной тэмы хочу звярнуцца, каб просто скараціць апісанне ўсяго, што было агучана учора на прэс-канферэнцыі. Я просто дам вашу цытату. Наша моя каляжанка запісала, і просто мы так как бы пераскочым троху. Паводле наших звестак з дакладных крыніц у Беларусі, а таксама з прамой карэспандэнцыі ад калектыўнага КДБ Беларусі на мой адрес, у дачыненні да мяне, чальцоў і чалінь каманды НАУ, а таксама прадстаўнікоў іншых дэмакратычных сілаў Беларусі рыхтуецца правакацыя. Ужываючы словы, і гэта цытата: «Пачынаецца ваше знішчэнне, будзе не бомба, а бомбішча». Чаго чакаеце? І што адбываецца? Слухайте, ну тут цяжка спрагназаваць, хаця, конечно, формулы дзеяння ў рэжыма яны вядомыя. Гэта дыскрэдытацыя, гэта фейкі, гэта выкарыстанне шантажа, пагрозаў, да. Іх асабліва, ім для іх асабліва важна перад пяцігоддзям зрабіць штосьці, чтобы яшчэ прывяло да большага раскола паміж дэмакратычнымі сіламі, каб мы ўсе гаварылі толькі пра гэта, а не займаліся тым, чым мы павінны займацца, вось як пытаннямі адказнасці, ціску, ці, напрыклад, нават гэтых палітычных пасылаў круглага стола, да, знешнепалітычнымі пытаннямі. Ім важна знішчыць гэту альтэрнатыву. Таму яны будуць выкарыстоўваць розныя метады. У іх няма лімітаў. Так, 7 супрацоўнікаў атрымалі, але гэта ўся узгадваецца ў гэтай камунікацыі 17 асобаў, якія звязаны з Народным антыкрызісным управленнем. Гэта сканцэнтраваная ў часе атака. Бо раней гэта таксама было. Гэта не штосьці новае. Але вось менавіта на працягу фактычна 2 дзён гэта так канцэнтравана была прадпрынятая спроба, якой мы далі адпор, і нам важна было публічна артыкуляваць гэта, што мы працягваем сваю працу, і гэта на нас не мае ўплыў. Што мы чакаем? Ну, з адной з інфармацый гэтага умоўнага калектыўнага КДБ там прапісана, што падчас сустрэчы Лукашэнкі з Кідам Келагам, спецыяльным пасланнікам прэзідэнта США Дональда Трампа, яму было паказана відэо, якое просто знішчыць вас. Гэта было адрасавана я так зразумеў у кантэксце і да мяне персанальна, але больш шырэй на дэмакратычныя сілы. Таму я думаю, што яны пацвярджаюць, да, што іх ідэя была вызвалення Сергея Ціханаўскага выкарыстаць для таго, каб раскалоць дэмакратычныя сілы ў гэтай камунікацыі калектыўнага КДБ, скажем так. Гэта ў іх не атрымалася, як мы бачым. Але яны будуць працягваць гэтыя дзеянні, пажывем, пабачым. Ну, зразумела, што сёння ёсць штучны інтэлект, сёння ёсць шмат магчымасцяў ствараць гэтыя фейкі. Важна, каб мы былі ўстойлівымі і разумелі, што супраць нас вайну вядзе цэлая магутная сістэма. Гэта сістэма КДБ, гэта выведка ваенная Міністэрства абароны, гэта выведка ГУБОПіка, ГУБАЗіка Міністэрства ўнутраных спраў. І колькі ж фактаў мы мелі, калі афіцэры ГРУ Міністэрства абароны прыходзілі паверхам ніжэй ад там, дзе знаходзіцца Народнае антыкрызіснае ўпраўленне, на курсы польскай мовы, спрабавалі кантактавацца з нашымі супрацоўнікамі, уваходзілі ў кантакт. І гэта мы ведаем. Пазней і гэты напад, і попытка забойства, спроба забойства, і шантаж, і вербоўка, спробы вербоўкі нашых супрацоўнікаў. Гэта мела месца ўжо на працягу некалькіх гадоў. То есть таких, тое, што апошнім часам публікацыі, каго там трэба знішчыць, забіць, і у адрасы і Светланы Ціханаўскай, і мой адрес, ну, это ўжо выміраецца нейкімі такімі дзесяткамі. Гэта хтосьці, можа, чалавек хворы піша. Я аддаю сабе справаздачу. Хтосьці, можа, чалавек такі, ну, раз'юшаны ўсёй гэтай сітуацыі, можа штосьці такое напісаць. Але ёсць і сістэмныя дзеянні з боку спецслужб, каб псіхалагічна ўплываць на нас. А штосьці ёсць рэальнае, бо ёсць рэальныя факты дзеянняў. Вось. Так што тут, ну, ўсё гэта ў масе, конечно, выглядае нецікава, вельмі нецікава, бо мы вымушаны, я тут павінен прызнацца і ўсім гледачам і слухачам, што, на жаль, апошнім часам, чаго ім удалося дасягнуць, мы значную частку свайго часу павінны траціць на адпор у гэтым всім атакам. Так што тут вы ў нас забіраеце час. Можа, забіраеце час ад сну. Ну да, яшчэ менш. Ну, калі я учора вярнуўся домой 11,
Вось просто вымушаны аддаваць яшчэ больш частку, каб супрацьстаяць гэтым усім дзеянням. На нейкім этапе мы просто, па-першае, мы адразу рэкамендуем усім супрацоўнікам блакаваць і не ісці ў далейшую камунікацыю. Я, дарэчы, хацеў бы параіць усім беларусам, хто атрымлівае, бо мы ж не адзіныя, атрымлівае такія прапановы супрацоўніцтва, грошы прапаноўваюць, подкуп, шантаж, дыскрэдытацыю, роднымі там. Інфармуйце пра гэта праваахоўчыя органы Польшы, Літвы ці іншых краін, дзе вы знаходзіце, абавязкова. І калі для вас гэта не праблема, пішыце ў чат-бот Now ці нейкім чынам перадавайце нам гэту інфармацыю, каб спецслужбы і праваахоўчыя органы гэта ведалі, наколькі, бо нават спроба камунікацыі з вамі, калі вы уступаеце ў камунікацыю з патэнцыйным супрацоўнікам спецслужбы рэжыму Лукашэнкі, гэта крымінальнае злачынства. І калісьці гэта можа абернуцца ў ваш бок вельмі негатыўнымі наступствамі. Таму лепш прыйсці і напісаць гэтую заяву. Конечно, што там уже зробіць з гэтым паліцыя ці прокурор, гэта уже іх справа. Можа, хутчэй за ўсё яны нічога рабіць і не будуць, да? Я не выключаю такого сцэнара. Але паінфармаваць важна. Гэта трэба зрабіць. Гэта ваша бяспека ў тым ліку. Спадар Павел, а наколькі вы упэўнены ў тым, што усе супрацоўнікаў НАУ, найперш, каму былі такія прапановы, пра іх паведамілі? Ці, да прыкладу, паведамілі, што ай-яй-яй, глядзіце ў жах, які мне прапаноўваюць, а самі ўціхара пагадзіліся? Ну, это такое недарэчнае пытанне, пры ўсёй павазе. Я вас выклікаю на то, каб вы вот народнага антыкрызіснага ўправлення у кожным і кожнай. Таму я прыходжу ў гэты офіс, сустракаю людзей, адданы, з якімі я супрацоўнічаю, я веру, і я ганаруся тым, я шчыра, вось нават кажу, мурашкі па целу, ганаруся, што ў нас ёсць такая каманда. І нічога ў вас не атрымаецца. Не атрымаецца ў вас разбіць нашу каманду. Гэта моцныя, матываваныя людзі, якія прыйшлі з разуменнем таго, на што яны прысвячаюць свой час, яны усе рызыкі разумеюць. Да, цяжка. Да, я бачу па некаторым, што цяжка і псіхалагічны ціск, але мы стараемся адзін аднаго падтрымліваць. Падтрымліваеце вы нас, беларусы. Ну, праўда, гэта даволі складана, але ў нас вельмі моцная каманда. Спадар Павел, вельмі добрыя словы, але вы ж разумееце, што зараз пэўныя нашыя гледачы вам прыгадаюць прыклад Мельнікавай. А што он прыгадаюць? Ну вот, што вы перакананыя, вы у іх ва ўсіх верыце. У чым перакананы адносна Мельнікавай? Давайте адкажам сабе шчыра. У чым перакананы тыя, хто крытыкуе, хто такая? Не, ну вот сказали, что мы что зараз знаем, верым во всю команду, а тут вот ситуация, ну... Я буду верыць у тое, что Мельникова особа абсолютно адданая дэмакратычнай справе, пакуль мне не пакладуць на стол доказы адваротнага характара. Я прызнаўся з пункту гледжання, як там Кныровіч, Латушка павінен прызнаць сваю віну. У чым моя віна? Віна... Вы за руку прывялі яе ў большую палітыку. А у чым павінен прызнацца Кныровіч, напрыклад? Што ён ведае аб тым, што яна афіцэр КДБ, ваеннай выведкі ці выведкі Міністэрства ўнутраных спраў Беларусі і нам пра гэта не паведаміў? Што ведае Кныровіч, калі ён кажа, што я яе прывёў, а я каго прывёў? Агента? Афіцэра КДБ? Хто гэта даказаў? На сённяшні дзень ніхто гэта не даказаў. Я скажу так, яшчэ раз, давайте просто... Кожны з нас у жыцці займаўся рознымі справамі. Я быў членам урада, амбасадарам у розных краінах. Я ведаю, што такая сістэма бяспекі. Я ведаю, што можна зрабіць, а што нельга зрабіць. Давайте паглядзім, што ў адпаведнасці з заканадаўствам гэтай краіны мы не маем права правяраць гэтых асоб. Мы не маем права праводзіць следчыя дзеянні. Мы не маем права займацца контрвыведчай дзейнасцю. Гэта з пункту гледжання кожнай краіны члена Еўрапейскага Саюза з'яўляецца крымінальным злачынствам. Таму нашыя магчымасці з пункту гледжання юрыдычныя практычна набліжаюцца до нуля. Жыццё ёсць жыццё. Мы разумеем, што можна заўсёды рабіць нейкія дзеянні. Так вось давайте паглядзім на інструментарый, які ў нас ёсць, Зміцер, для таго, каб правяраць такіх людзей. А які ў нас ёсць інструментарый з вами? Мы ведаем адзін аднаго нейкі час.
Ну, я давяраю, напрыклад, хтосьці прыйшоў у каманду, да? Вось на даверы будуюць такія адносіны вельмі часта. Мы бачым чалавека публічнага, які вельмі ясна, адназначна выступае з нашых пазіцый. Это яшчэ дадатковы элемент даверу. Мы ідзем да нашых сяброў кіберпартызанаў. Я хацеў бы, дарэчы, іх павіншаваць. Я Юліяне пісаў з той акцыі, які яны правялі з Аэрафлотам, да? Кіберпартызанам. Праверьте нам асобу. Яны правяраюць, даюць нейкую інфармацыю. А тут яшчэ сітуацыя стояна старшыня фундацыі кіберпартызанаў. Што мы маглі яшчэ зрабіць? Вы скажыце, напішыце мне ў каментарах, што мы маглі бы яшчэ зрабіць, чтобы праверыць яе. Так і нават калі б мы зрабілі, ці прывяла бы гэтая праверка да нейкіх іншых высноваў. Наўрад ці. Што пытанне адбылося з ёй? Вось гэтае пытанне галоўнае. З ёй, што адбылося пазней? Таму права нас до нуля опускае магчымасці нашы, інструментары у нас мінімальны. Я прасіў еўрапейскіх партнёраў, разумеючы сістэму бяспекі ў пасольствах, у такіх структурах, якія вядуць барацьбу з магутнейшай машынай, да? Дайце нам сродкі на тое, каб хаця бы аднаго чалавека мець на дэмакратычныя сілы, які бы занимаўся бы контрвыведкай. Дарэчы, гэта была ідэя і Вадзіма Пракоп'ева. Сістэму нейкую банальную, базовую для праверкі нават тых, хто прыходзіць у офіс. Нам адмовілі. Нам сказалі, у нас няма на гэтыя мэты магчымасці выдзеліць выдатку. Мы без зброі, да? Мы фактычна тут стаім вось так, ну, практычна, калі хочаце, у адкрытым полі. Як нам бараніцца? Дарэчы, а давайте паглядзім на дзяржавы. Яшчэ раз. У дзяржавах, дзе ёсць контрвыведка, выведка, некалькі контрвыведкаў, некалькі выведкаў, дзяржаўны апарат, сістэма. Не бывае сітуацыі, калі чалавек на нейкім этапе, аказваецца, нават у Злучаных Штатаў Амерыкі колькі сітуацый было, працаваў у інтарэсах іншай дзяржавы. І яны не змаглі выкрыць. Ну, давайте будзем рэалістамі, пакладзем руку на сэрца. Мы ў стане працаваць як дзяржава тут. Мы ў стане вось як дзяржава не. Я тут з вами згодны. Дарэчы, вот у нас хтосьці напісаў, ну што бы можна было б зрабіць, я не ведаю. Ну не, так тут так пішуць. Забудьте про Мельникову, яна 10 сядзіць у Мінску, пагоны гладзіць. Піша адзін, другі перакананы, што Мельникову лукашэнкаўскія спецслужбы забілі даўно ўжо. Ну вось, калі кажа пагоны гладзіць, ну допустим такую версію, гладзіць пагоны. І калі я чую у парламенцкай асамблеі Савета Европы у двукосці кажу афіцера КДБ, які кажа Лукашэнку у міжнародны трыбунал, не прызнайце яго прэзідэнтам, і пасля гэтага прымаецца гэта рэзалюцыя, калі яна ходзіць па пасе і ўпісвае, што прызнайце Коордынацыйную раду ў рэзалюцыі, прызнайце аб'яднаны пераходны кабінет, вось вы скажыце, пасля гэтага этому афіцеру КДБ зорачку дадуць? Калі яна праводзіць паседжанне Коордынацыйнай рады аб адказнасці Лукашэнкі за злачынствы не толькі з 20-го года, а з 90-х гадоў, 3 дакладчыка, да, і яшчэ дафінансоўвае свае кішэні, чтобы гэта адбылося, і за гэта зорачку здаюць. Ці калі яна ходзіць у Сенат Польшы, які пазней прымае юрыдычны дакумент аб прызнанні Коордынацыйнай рады парламентам у эміграцыі, і за гэта яшчэ одну зорачку далі. Ну не складваецца гэта, ну не складанка абсалютна. Таму я не выключаю, я гэта буду зараз спекуляваць, хаця я колькі разоў казаў, што не хажу. Ну можа на нейкім этапе яна апынулася ў той сітуацыі, калі проста адкрылі нейкія карты, якіх яна не чакала. І тут магло быць уже некантралюемыя дзеянні, эмацыянальныя дзеянні, штосьці пачало адбывацца. Дарэчы, ну вось моя камунікацыя з праваахоўчымі органамі Польшы кажа, што па-першае, у іх саміх вялікая занепакоенасць, бо яна грамадзянка Польшы, яшчэ давайте не забываць. Калі хтосьці кідае нам прэтэнзіі, ну калі яна атрымлівала польскае грамадзянства, яе што не праверылі? Праверылі, да? Так вось, што столькі часу яе няма, уже 4 часу. Гэта вялікая заклапочанасць. Фізічная асоба сама гэта зрабіць не можа. Сама вот просто знікнуць. Значыцца, гэта была дапамога трэціх асобаў. Трэція асобы гэта спецслужбы. Матыў да гэтай пары не ясны. Я некалькі дзён таму назад напісаў запыт у Нацыянальную пракуратуру Польшы, якая вядзе расследаванне. Усе супрацоўнікі НАУ практычна былі дапрошаны ў якасці сведкаў па гэтай справе. Я думаю, што шырэй кола было дапрошана. Напісаў заяву з просьбай даць хоць нейкую нам інфармацыю на гэты конт. Бо на сённяшні дзень мы маем толькі вось неафіцыйную. Партнёры, наколькі разумею, куды звяртаўся польскі бок па маршруту следавання, яны таксама не далі ніякай ніводнай інфармацыі, што дзе. Яна знікла, просто знікла. Ну да, і гэта сапраўды выклікае вельмі шмат... Так вось пытанне, ці яна жыва, ці не жыва. Я не магу гэта
сцвярджаць, у меня няма падставу і казаць, што так ці не. Ну, але пытанне ўзнікае. 4 месяцы чалавека няма. Просто ён знік. Ну, калі б размова ішла там не пра умоўныя там 150, там 170, там ці нават 200 тысяч, а там пра якіх 1, 2, 3 мільёны, тады б можна было... Таксама. І ўсе, дарэчы, я неафіцыйна, конечно, буду спасылацца, я спадзяюся, што мне польскі бок тут не пакарае за гэта. І нават камунікуючыся з польскім партнёрам, кажуць, ну да, гэта сродкі вялікія, але не тыя, якія гарантуюць чалавеку жыццё, да, добрае і працяглае. Да, дарэчы, прадстаўнікі Белпола у нас тут агучвалі в эфіры такую прапанову, што варта было б, ну, дакладней, гэта яны кажуць, што будзем выхадзіць на дзяржавы, каб, можа быць, дапамагаць ім верыфіцыраваць тых беларусаў, у тым ліку, якія падаюцца на візы. Каб не ехала сюды там якая-нибудь агентура ці яшчэ што-нибудь, ці людзі, якія задзейнічаны у працы на расійскае ВПК, там, умоўна кажучы, яшчэ кіберы, калі я ім перадаў гэтую ідэю Белпола, сказала, мы гатовыя далучыцца. Ці магчыма гэта, вот, сыходзячы са слоў вашых пра тое, што фінансаванне на такую, умоўна кажучы, службу бяспекі Дэмсіл знайсці не атрымалася? Это добрая прапанова, зразумела, бо гэта павялічвае бяспеку краін, куды едуць патэнцыйныя людзі, якія хочуць. Вот апошняя інфармацыя ад прэм'ер-міністра Польшы Дональда Туска, што 32 асобы былі затрыманыя паўдырыхтоўцы, якія рыхтавалі дыверсіі на тэрыторыі Польшы вось некалькі дзён таму назад. Гэта дапамагае гэтым краінам для іх бяспекі. Гэта будзе дапамагаць і нашай бяспецы, безумоўна, да, і тут маюць здольнасці Белпол і кіберпартызаны. Сапраўды мы маем гэтаму шмат сведчанняў, да. Ну, як бы кіберы ж таксама пацвердзілі, што іх не было ніякіх пытанняў да Мельнікавай, да, то есть яны ж яе правяралі. Так што тут можа, калі хтосьці думае, што на хтосьці, да, то і тут магчымасці нашы абмежаваны. Ну, я кажу, факт пабачым, тады будзем каментаваць, да, і прызнаваць, ці былі памылкі, ці не былі памылкі. Все ж таки мне здаецца, я сумняюся, што, бо заўсёды праверку гэту ажыццяўляюць нават не МЗС, і спецслужбы. І тое самае ў Беларусі, што спецслужбы пойдуць на такую камунікацыю. Ну, паспрабаваць варта, я думаю, варта спытацца. Ну, але так 50 на 50, я бы сказал. Спадар Павел, я вярнуся да вашых словаў пра тое, што вот, ну, нібыта там гэтыя прадстаўнікі там некага калектыўна КДБ, кажуць, калектыўны захад, да, тут КДБ, наконт таго, што бомбішчу нейкую рыхтуюць супраць вас і супраць Дэмсілу. Да. Вы кажаце пра тое, што паводле вашай інфармацыі гэтае нейкае вот там кіно, відэо там ці нейкія там тэчка з дакументамі была прадстаўленая асабіста Лукашэнкам спецпасланніку прэзідэнта ЗША Кіту Келагу падчас сустрэчы ў Мінску. Далей вы сказалі на прэс-канферэнцыі учорашняй: мы разумеем, што Лукашенко недавно наведаваў Беларусьфільм, можа яму там падрыхтавалі нейкае кіно, яны ж гэта любяць. Слухайте, ну это маглі яны падрыхтаваць нейкае кіно, а потым праз тура запусціць пад выглядам, што гэта ён такое офігеннае расследаванне журналісцкае правёў. Але калі паказваць Келагу, ну ўсё ж таки там не знятае кіно на студыі Беларусьфільма, не зробленае штучным інтэлектам, ну не пракаціць, не пройдзе праверачку потым дзе-небудзь у адмысловых службах ЗША, то з гэтай нагоды ўсё ж таки, калі нейкае нешта было такое паказана з разуменнем таго, што это павінна быць праўдзівае, наколькі ўсё ж таки небяспечная сітуацыя? Прыгадываючы папярэднія кейсы з іншымі структурамі, людзьмі і ўсё астатняе. Мы з вами уже мелі вялікую колькасць прыкладаў, калі менавіта КДБ пераўтварылася ў структуру, якое здымае кіно, і яно бярэ штосьці, можа, нейкую частку факт чекінга, да, то, што можна пацвердзіць, а да іншага дабудоўвае нейкія ўжо дадатковыя элементы, і з гэтага як бы робіцца фільм. Я не ведаю, я шчыра скажу, я не ведаю, но мы аналізавалі і думалі, што можа быць тут прадстаўлена яму, якая інфармацыя. Я не хачу гадаць, правда. Вось усё. Я просто казаў учора этим КДБшнікам: слухайте, ну, вы же пастаўлены на гэтыя пасады, атрымалі гэтыя афіцэрскія пагоны, каб займацца менавіта дзяржаўнай бяспекай, нацыянальнай бяспекай краіны. Што з'яўляецца сёння
дзяржаўнай небяспекай для небяспекі для дзяржавы ці для нашай Беларусі. Ну не дэмакратычныя жа сілы. Дэмакратычныя сілы хочуць што? Каб Беларусь была незалежная, каб Беларусь была дэмакратычная, свабодная, каб там не было рэпрэсій і не было палітзняволеных. Ну, як мінімум, мы згодны з вами ў тым, каб Беларусь была дзяржавай, незалежнай дзяржавай. У вас функцыянальна гэта прапісана, калі вы не расійскія агенты, да? Унутры. Так вось, у мне пытанне, так можа вы лепш скіруйце свае дзеянні, сілы, рэсурсы, які вы проста выдаткоўваеце ў нейкім, ну, цяжка прадставіць маштабе, скіруйце менавіта на тое, каб шукаць рускіх агентаў, прадстаўнікоў рускага міру, бо гэта сёння з'яўляецца галоўнай пагрозай для дзяржавы. Мы-то з вами нормальными, калі там яшчэ засталіся, згодныя за дзяржаву, да? За тое, каб она была суверэннай, каб Беларусь існавала. У нас тут у вас супадзенне, а вось у гэтых рускіх агентаў нема супадзення, яны хочуць знішчыць нашу дзяржаву. Займіцеся справай, хлопцы, справай займіцеся, не намі. А па-іншаму уже пазней прыйдзе час, я кажу, калі Лукашэнкі не будзе, круглы стол будзе. Можна садзіцца і дамаўляцца. Ну, зноў жа такі, гэта заўсёды праблема, бо я як юрыст, я кажу, я за адказнасць. Адказнасць павінна наступаць. Ну, хаця круглы стол Польшы як бы паказаў, што там неяк дамовіліся, не ведаю як, ну дамовіліся. Спадар Павел, ведаю, што спяшаецеся, але хацеў бы закрануць яшчэ на завяршэнне тэму ЗША. З такой нагоды Лукашенко учора заявіў пра вот это на сустрэчы з пасламі пра, а я ім сказаў, давайте я аддам это 1000 палітвязняў, а яны адмовіліся, не захацелі. Можа сёння сапраўды вот вам там Святлане, увогуле там іншым дэмсілам зараз звярнуцца да адміністрацыі Трампа. Ну я разумею, што гэта зварот быў найперш туды, а не для Еўросаюза тут не варта можа быць, а каб яны там Трамп той же там ці там я не ведаю Келах там ці іншыя ну нейкім чынам да гэтую сітуацыю далучыліся і сказалі, што давайте мы готовы ўзяць. Ну там Рыбакоў пацвярджае, што ідуць камунікацыі, да, і наколькі я разумею, камунікацыі ідуць з амерыканскім бокам. Я думаю, што гэтае пытанне можа быць перададзена праз амерыканцаў, праз Рыбакову, калі ж твой босс Валентин, бо мы з ім на ты, сказаў такое, ну так выконвай, аддавай 1000 палітычных. Тут трэба ж ад амерыканцаў пачуць, што яны все-таки готовыя как бы паўдзельнічаць. Я перакананы, што у амерыканцаў не будзе ніякіх праблем. Я не прадстаўляю амерыканскі бок, але перакананы і упэўнены ў тым, калі Лукашенко сапраўды гатовы вызваліць усіх палітзняволеных, але на жаль ён прапановвае схему дэпартацыі іх усіх па-за межы Беларусі. І калі это быў нейкі кейс, я не памятаю, можа хтосьці мне падкажа з слухачоў, гледачоў, якая это была краіна, адна з краінаў каля Злучаных Штатаў Амерыкі, калі прывезлі палітзняволеных, паставілі самалёт і сказалі, пішыце просьбу аб памілванні, усе хто падпіша просьбу памілвання, сядаюць у самалёт і вылетаюць у ЗША. 4 асобы адмовілася. Хто напісаў, селі ў самалёт і вылецелі, 4 адмовіліся, іх накіравалі абратна ў турму. Таму, конечно, вось як Дуліна я слухаў выступлення, весь бачылі, колькі ў яе болей было, што яна хацела бы застацца ў Беларусі, яе фактычна выкінулі, так? Выкінулі ўсіх 14 асобаў. Хтосьці з іх грамадзяне Еўрапейскага Саюза, там 9 асобаў, то яшчэ зразумела, да, беларусаў выкідвае. Але гэта таксама пытанне кожнага чалавека. Калі ён заявіў гэта, значыцца, я не думаю, што амерыканцы будуць супраць таго, каб давесці гэта Валентину Рыбакову. Мы готовы прыняць. Ну, мы гэта ў сэнсе дэмакратычныя сілы. Я пацвярджаю, мы готовы усіх прыняць. Лукашенко, аддавай палітычных зняволеных. Цябе ж там яны каштуюць, цябе дорага каштуюць. Кожны з іх будзе вырашаць. Кожны будзе вырашаць, ці ён хоча з'ехаць, ці не. Это уже мы не можам вырашыць за іх. Хто готовы? Мы ўсіх готовы прыняць у Польшы, я перакананы, Літва прымець, і Германія, і іншыя краіны. Вызвалі людзей, перастань катаваць людзей. Але пытанне яшчэ ў чым? І спыні рэпрэсіі. Не саджай, бо за апошнія 2 тыдні 47 асобаў. Сёння, здаецца, зноў вясна кагосьці прызнала, яшчэ 8. 50, колькі атрымліваецца, 55 асобаў прызнаны палітзняволенымі. Спыні рэпрэсіі. Прыняць гатовы ўсіх, абсалютна. Вось, калі ласка, Рыбакоў, Валентин, перадаю цябе гэты сігнал. Ну так, тут гэтыя словы про тое, што а яны браць не хочуць, вельмі нагадваюць колішнія словы датычна пачобута, калі ён сказаў, дык я готов бы адпусціць, дык Польша не хоча яго забіраць. Ну это хлуслівец, гэта просто той чалавек, які пастаянна кажа хлусню.
Але верыце Рыбакову, што сапраўды там вот это перамоўны працэс рухаецца? Контакты ёсць, скажу так. Дзякуй вялікі. На жаль, трэба развідвацца нам з Паўлам Латушкам. Я нагадаю, што з намі у эфіры быў намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінета, кіраўнік народнага антыкрызнага ўправлення Павел Латушка. Не паспелі пагаварыць, як ён будзе справаздачыцца перад каардынацыйнай радай. На валамі то, што абмяркоўваць яшчэ пытанне, прабачце. Да. Я думаю, што яны могуць абмяркоўваць Мінск-3. І вось паглядзім, пабачым, што на нейкім этапе перамовы па Ўкраіне, да, і прапанаваць Мінск-3 правесці. Лукашенко будзе проста шчаслівы ў гэтай сітуацыі, але тут наша пазіцыя павінна быць адназначная. Хочаш гэтага, вызваляй усіх, вызваляй турмы. Немагчыма, каб лідары заходняй прыехалі ў Беларусь, калі там сядзяць палітычныя зняволены. Хто згодны, пастаўце лайки для прасоўвання гэтага відэа на Ютубе. Хочаш Мінск-3, вызваляй усіх палітзняволеных. Толькі ў такую краіну можа прыехаць прэзідэнт Злучаных Штатаў Амерыкі. Ну, моя пазіцыя, як беларуса, як палітыка. Толькі такую краіну можа прыехаць Урсуля ван дэр Ляйен ці там Кая Калас, напрыклад, да, на гэтай перамовы. Калі там няма палітзняволеных. Гэта першы базавы поінт, да? Цалкам згодны. Ну, галоўнае, каб сапраўды пачулі і паслухаліся, бо можа паставіць пытанне вырашэння нацыянальнага крызіса вышэй за вот інтарэсы. А у нас таксама крызіс, у нас людзі, Ну, слухайце, давайте цаніць важнасць нашых людзей. Мы за ўсіх, як кажа, гатовы весці барацьбу. Беларусы, але давайте думаць таксама пра свае нацыянальныя інтарэсы. Да, мы-то думаем, галоўнае, каб нас пачулі і прыслухаліся. Дзякуй вялікі. Павел Латушка быў у нас у эфіры. Слухайце, глядзіце, подписывайтесь на YouTube канал Павла Латушки и социальные сетки Народного антикризисного управления Объединенного переходного кабинета. Ну и, безумовно, не забывайте про YouTube канал Еврорады. До сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве вечна. Усім